Вучаніца 11 класу Наўкінскай сярэдняй школы Лазука Неллі. Верш Уладзіміра Дубоўкі «Апастаўская партызанка». Адыходзілі нашы на ўсход і на ўсход. Адыходзячы, білі варожую раць. Пракліналі і білі раз'юшаны зброд, што ішоў рабаваць, руйнаваць і знішчаць. Адыход не суладжваўся з думкай ніяк, а снарады кружылі будынкі і шлях. Да апошняга біў сінявокі юнак, аўтамат ласкатаў безупынна ў руках. Надыхое нямнога патрэбна хвілін. Ні шукаць, ні гукаць, яно ходзіць само. Падляцеў невялікі асколак адзін. Аўтамат у руках пахіснуўся і змоўк. На пясок апусціўся юны салдат. На пясок у чырвоны струмень перайшоў. На ўсход адыходзіў апошні атрад. Сінявокі застаўся юнак ад сяброў. І дзяўчынка, і хлопчык падбеглі ўдваіх, разгарнулі бінты, бінтаваць пачалі. Усміхнуліся сінія вочы да іх. Адчуваю, што я на радзімай зямлі. Над паставамі хмары качаецца дым, ад матораў чужынскіх аж стопне абшар. Судьбыніўся адзін, а на тым, на адным смерць па сінія вочы якраз і прыйшла. З пісталета ударыла ў грудзі яму, і далей пакацілася чорная смерць. Это ж толькі пачатак нябачаных мук. Як іх толькі адолець і як іх цярпець? Так з усмешкай на вуснах, якою вітаў і хлапца, і дзяўчынку, юнак і замолк. А яна ўсё трымала кавалак бінта і ніяк не знаходзіла слоў. А пасля схамянулася. Браце, скажы, гэта людзі? Хіба ты не бачыш сама? Аж зямля наша стогне ад жалю, дрыжыць, як іх толькі зямелька і можа трымаць. Паклянёмся і небам, і роднай зямлёй, і жыццём паклянёмся сваім маладым, што за гэты разбой не даруем з табой. І яны пакляліся тады. Час ішоў нечувана цяжкі па зямлі. Красавалі і кветы на нашых лугах, а дзяўчаты з тых кветак вянкоў не плялі, бо трымалі яны аўтаматы ў руках. З партызанскім атрадам хадзіла і ты па сыпучых пясках, па дарожках лясных. У паветра ўзляталі вагоны, масты, падрывала і ты ненавісны бліцкрыг. Два жыцці перажыты ў кароткім адным, па дарожках лясных, па сыпучых пясках. Не пагасне ніколі пра іх успамін, бо цяжкі і вялікі, кароткі той шлях. Задуменна гляджу на тваю пекнату, надзівіцца ніяк на яе не магу, і здаецца мне ўсё ты стаіш на пасту. А навокал бярозкі, ядловец, багун. І цяпер, калі ціха сядзіш каля кніг, каля новых сябровак тваіх баявых, або выйдзеш чытаць навуковы даклад, не падумаюць нават, што лекар-салдат. Дарагая, каханая, ты не адна, і ў гэтым вялікае шчасце для нас. Для такіх гартаваных не будзе цяжкі руль, які аддадуць вам па праву бацькі.